Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі пазнаёмся з творам Аллы Кажэра «Сінютка, Анютка». Вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў другім класе. Алла Кажэра «Сінютка, Анютка». Жыла-была дзяўчынка Зося. Яна вельмі любіла чытаць. Кожную літарку параўноўвала з якой-небудзь кветачкай ці раслінкай, малявала іх побач. Так атрымаўся незвычайны букварык у сшытачку. Сярод усіх кветак Зосі асабліва падабалася кветачка на літару «С». Назвала яе «Сінютка-Анютка». На кожным пялёстку Зося намалявала вочкі з вейкамі, часта размаўляла з Сінюткай-Анюткай, распавядала ёй пра свае школьныя справы. Так прайшоў навучальны год. На канікулы маці адвезла Зосю да бабулі. Букварык свой дзяўчынка ўзяла з сабой. Раніцай сонейка лагодна зазірнула праз фіранку на акенцы. «Уставай, госця з горада! Выйдзі ў сад, там то ўбачыш цуды незвычайныя». Зося ціхенька выйшла на ганак. У садзе было ціха, нібы ў зачараваным царстве. Кветачкі яшчэ не прачнуліся, і галоўкі іхнія былі нізка схілены. У цянёчку Зося ўбачыла прыгожую сінюю кветку. Яна была вельмі падобная на яе малюнак у самаробным букварыку. «Дык гэта ж Сінютка-Анютка!» – усклікнула Зося і загаварыла з кветачкай. «Дзякуй, добрая дзяўчынка!» – адказала кветка. «Я вельмі рада, што ты прыехала, а то мне тут сумна адной. Ветрык занёс насенне з лугу. Каля плота пад лопухам я і вырасла. Лопух мне, як добры бацька, у спякоту захіляе ад яркіх промняў сонца, а раніцай поіць свежымі расінкамі. Ты прыходзь да мяне, дзяўчынка, кожны дзень. Будзем з табою сябраваць». І Зося стала штодня наведваць Сінютку-Анютку. Паіла чыстай вадзіцы з калодзежа, ласкава дакраналася да сцяблінкі. Жнівеньскімі ранкамі ўжо адчуваўся подых восені. Зося занепакоілася. Што будзе з яе кветачкай? Як уратаваць сяброўку ад холаду? І калі маці прыехала за дзяўчынкай, пачала прасіць: «Мама, давай возьмем да нас Сінютку-Анютку». «Якую Сінютку-Анютку?» – здзівілася маці. «Маю кветачку, яна ў садзе расце каля плота». І Зося павяла маці знаёміць з Сінюткай-Анюткай. Тая кветачка стала жыць у прыгожым вазончыку на акне каля Зосінага ложка. Раніцай дзяўчынка віталася з Сінюткай-Анюткай. Кветка жадала ёй поспехаў у вучобе. Зося пачала вучыцца яшчэ лепей, і калі чытала ўслух, кветачка на акенцы уважліва слухала яе. Сінютка нават дазволіла ўзяць адзін пялёстачак і пакласці замест закладкі ў дзённік. І адбыўся цуд. У дзённіку пачалі з'яўляцца толькі выдатныя адзнакі. Сінютка-Анютка пры гэтым гаварыла Зосі: «За тваю дабрыню і я аддаю табе сваю, а дабрыня робіць цуды». Так і жывуць яны, дзяўчынка Зося і кветачка Сінютка-Анютка. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, дзякуй вам за ўвагу. Калі ласка, падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі.